Журналістика – гэта заўсёды дынаміка, таму і праца рэдакцыі не спыняецца літаральна ні на хвіліну. Нават у свае выхадныя дні у вольны час мы думаем аб тым, як зрабіць газету больш цікавай для вас, якія выбраць сюжэты, якія героі падабраць для наступных публікацый. І нават зараз, калі вы ўжо актыўна рыхтуецеся да навагодніх святаў, журналісты працуюць над першым нумарам навагодняй газеты. Вельмі прыемна, што нашы чытачы таксама думаюць пра нас. Вось гэта ялінка, што я трымаю ў руках, зроблена выхаванцамі цэнтру дзённага знаходжання інвалідаў. І ў ёй часцінка цеплыні тых, хто яе зрабіў, выхаванцаў, выхавальнікаў, нашых чытачоў, нашых адданых сяброў. Шчыра віншую вас з надыходзячым Новым годам і калядамі. Вельмі спадзяюся, што гэты год будзе і для кожнага з нас, і для нашай краіны, для нашага горада лепшым, чым мінулы высакосны. Жадаем моцнага здароўя і веры ў свае сілы. Няхай у наступным годзе здзейсніцца і ажыццявіцца тое, што не ажыццявілася ў годзе адыходзячым, а рэалізаваных ідэй стане намнога больш. Жадаю за віртуальным не згубіцца ў рэальнасці. Няхай Новы год падорыць нам мноства сустрэч з сябрамі і блізкімі, а таксама прынясе мноства жывых, непаўторных эмоцый. Хай у наступным годзе ваш матэрыяльны прыбытак будзе большы за выдаткі, але ў пагоні за грашмі не забывайце пра сваіх блізкіх і родных. Дарагія нашы чытачы, а цяпер і гледачы раённых будняў, дзякуй, што вы з намі. Спадзяюся, што такое сяброўства і разуменне будуць з намі і ў надыходзячым 2021 годзе, годзе бычка. Няхай жа дасць ён нам сілу і ўпэўненасць супрацьстаяць жыццёвым цяжкасцям. А рэдакцыя раённай газеты, у сваю чаргу, падорыць аднаму з вас, хто пераможа ў конкурсе сярод нашых падпісчыкаў, сапраўдны сімвал года – бычка. Вось такога, як на гэтым здымку. Шчаслівага ўсім нам Новага года! Няхай ён будзе багаты на добрыя навіны і падзеі, якія з раённымі буднямі прыйдуць у кожны ваш дом. Толькі радасных навагодніх святаў і каляд вам, сябры!